Вітанки, меня зовут Катерина, это канал Кот-Кот, у нас третья серия Baldur's Gate 3. Сегодня я записываю... Божечки, я специально хотела записать, ну, не зранку, але вось якраз таки у першай палове дня, калі я буду больш такая, мажліва, актыўная, з ресурсамі, а ў выніку я уже на першым сказе і таго гэтага забыла, што хацела сказаць. Што ж, магчыма, няма ніякай розніцы, калі я і што записываю. Так, не гэта ўплывае на мой гульнявы працэс. Але не будзем пра сумнае. Як мы бачым, усе ў нас такія або неветлівыя, або эпічныя сталі з ракамі да нас, але ладно. Але затое вось моя прыгажунька стала так да нас тварам. Я нагадваю, што мы тут фактычна усе нашы руіны зачысцілі, але у нас нарэшце з'явілася рыдлёвачка. Абажняю рыдлёвачку, усім раю. Яна абавязкова павінна быць у вашым інвентары. Чаму? Вось зараз і праверым. Спрацуе ці не? Гэта у нас, наколькі у нас уважлівая каманда. Ага. Вось. Так, у нас прыхованы невялічкі тут закопаныя скарбы, і якраз такі ваша праверка на выжыванне ці ўвагу, яны нам дапамагаюць іх знайсці. Каб іх адкапаць, нам патрэбна рыдлёўка. Дарэчы, у Divinity 2 таксама гэта механіка была, але там што пацешна, калі твой персанаж гэта яшчарка, як у мяне, то рыдлёўка не патрэбна, яна сама пачынае сваімі лапкамі капаць. Што даволі зручна, як мне падаецца. Так, раслінка. Это рослинка. Я уже их бачу. Мы можем униз спуститься, але пакуль нам это не трэба. Так. Вяртаемся сюды. У нас яшчэ с вами застаўся один пакойчык неправераны. И у нас есть яшчэ один уваход. То бок мы можем вернуться тудой, а можем вось пайсці сюдой. Адзінае, што у нас тут... Дарэчы, я не зрабіла важную рэч. Спасибо. У нас іх пакуль няма, але на ўсялякі выпадак праверым. Я яшчэ не ведаю чаму, але ў мяне пасіўкі ўвесь час выключваюць. Ага. Вот зараз. О! Бачыце? Я не ведаю чаму, але вось так яно... З першага... Ага. Все зараз атрымаем дамаг. А што рабіць? Так. Або так, або так. У нас ёсць, вядома, зелле парэння. Але... Хай яго. Яшчэ будзе карысным. Асабліва, пакуль мы не знойдзем такія скруткі. Так. І мы вярнуліся, мы тут ужо былі. Так, вось гэта той самы праход, якімі мы маглі скарыстацца. І пашлі сабе. Далей. А, меня не дамагнула. Або бах, або не бах. Такое таксама бывае. Так, по следам наших крывавых дзеянняў мы вяртаемся назад. Сядзець. Так, я вось, мне падаецца, вырашыла, якая ўсё ж таки у меня будзе ціма. Гэта будзе Карлак, як я хацела. Гэта будзе Лейзель. Нечакана, таму што я не праходзіла гульню з Лейзель ад пачатку да канца. Я яе, вядома, Ой, я не туды выйшла. Ой, ты я дурылка. Я яе карысталася пры першым праходжанні трошки ў першым акце. Яна мне спадабалася, але потым я вырашыла паспрабаваць нешта іншае. Штосьці я збілася тады. І ўсё ж таки віла. Я хочу паспрабаваць яго. У мяне ў віл
больш як соло, то бок ён на одну мэту цэлю залочаны, а я хачу трошки і яго як павыкарыстоўваць. Сюды, не туды. Нам сюды трэба ісці. Вось. Паглядзім. Зноў жа, заўсёды можна мяняць, нам прыйдзецца перыядычна мяняць нашых кампаньёнаў. Асабліва, калі мы знойдзем Shadowheart. Дзе я навогуле? Чаму ёй няма? Мне страшна. Калі такі будзе бах, і Shadowheart увогуле у мяне не будзе, але пытанне, як тады праходзіць яе сюжэтку. Ну да ладно, раней часу не буду панікаваць. А я магу, я хачу. Так, вось гэта апошні пакой, які ў нас не даследаваны. Што у нас тут? Ну. Ага. У нас, дарэчы, павінен хутка быць 3-й узровень. Облутаем іх. Палка. Свет трэба ўключыць, то што мы як гэта. Дарэчы, мяне Baldur's Gate у плане луту, канешне, моцна як гэта правильно сказаць, распешчыў, таму што цяпер у гульнях, дзе ёсць нейкі магчымасць луту, я такая, давайте лутаць, і мне цяпер недастаткова луту. Усё падаецца мала, таму што тут его, канешне, да халеры. І потым ты просто ў некаторы момант стамляешься ўжо лутаць нешта. Так. Угу. Цяжкі ключ. Возьмем. Так. Ну, вось. Я так гэта і будзе мне падсвечваць пасіўкі. Хаця на халеру. Не ведаю. Трошечки святла. Так як у нас не самае з добрым зрокам, так сказаць, персонажа. Гэта на продаж. Талерка, шкляны кубак. Все пойдзе на продаж. Стоп. Ці мы тут соскочым? Можем і соскочыць. Так. Гэта дрэнна. Это дрэнна. Як выявілася, ніхто у нас не рэлігіёзны ў гэтай кампаніі. Хто бы сумняваўся? Я ўпершыню бачу, на рэлігію ніхто не праходзіў. Вау. Типу, каманда атэістаў. Ну, і, дарэчы, і атрымліваецца кананічна, што так, Астарыон у багах расчараваўся, Гейл таксама мае цікавыя справы з багамі. А вось Лайзель, яны, па сутнасці, ну як? У іх ёсць жывы тэхнічна бог, як бы можна гэта сказаць. Мы знайшлі кнопачку, яна робіць пстрык. Глядзіце, як яны здзівіліся. Ага, чувакі, добрай раніцы. Ой, хыкаеце на мяне тут. Пашлі. Ну... Чо. Так, яны абудзіліся. Пупсик. Займай добрую пазіцыю. Дрэнна, але як ёсць.
Удар. Ага, фінт. Тоді робимо ось так. Подійти ми ніяк нічого додатково зробити не можемо. Так, ось. Сонейка моя. Пупсик мой. Ага. Так, ведьмин. Ага, угу. Так, тихо, тихо, тихо. Маланка. Ага, ага, ага. Є на нас на концентрацію. Хроматична куля на одного чоловічка, так? А у нас усього 2 штучки. Ну, давай спробуємо. Так, стой тут. Давайся. Ага. Мы не добежим. Тому ми пойдемо сюди. У нас немає нічого. Так само. Тому використовуємо те, що є. І тут у нас так, додаткові атаки нам ніяк не спрацюють. Зілля я поки використовувати не хочу. Це такі дурацькі бойки. Мені ще шкода ось використовувати, тому що у нас не той капшмат чого є. Так, пупсик номер 2. А пупсик номер 2. Ти зробиш... Ага, його. Пупсик номер 2. Скажи мені, коли ласкавість, чому ти? О, вже цікавей. Прорубання по кулі не хочу, это коли нас оточить. Давай. Лизель, ти так это... Цікаво, конечно. А ну-ка, поглядим, хто куди. Рывок – это основное деяние. Ага, Лизель потрапили. І зараз я ще... Не було страшно. Неприємно. Так, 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 так. А що це у нас? О, цікавий глюк. Не бачила такого ще. Па-па-па-па-па. Ну, пригоже ж, пригоже. Так, мінус чалік. Біжим як можем. Пу-пу-пу. Так, додатково нам тут... Ага, угу. До речі, я казала перевіряти ворога, сама не перевіряю. Ну тут у них так, нічого такого. Мені не цікаво. Ну-ка. Вийде. Неблаго. Але ми так сюди так. Гэта я, конечно, дарма. Я все ж таки думала, что мы сюда достанем. А мы сюда не достали. Тогда просто хилуемся. Па-па-па-па-па-па-па-па. Ну мы на... Ладно. Бегли назад. Так. Товарищ дурень. Зроби свой... Приємненько. Когось бахнули. Так. Подставим його, каб ён помирал. Лизель, сонейка моя. Ты можешь подхилиться, ты до когось добегче можешь? Ты до когось добегче не можешь. Скок у тебе покуль так само, такий собі. Так, тоді робимо просто.
Робимо хілочку. І стріляємо, як можемо. Неблага. Кританули. Зараз яни будуть у нас користувати. Ха-ха-ха-ха. Ага. Все як. Ого. Що як планувалося. Що як чекалося. Так. Ага, мне придется все равно. Ну, позже. Так, пробираем от Астариана. Ха! Дрянно. Дрянно. Добегу? Добегу. Так, все. Та я бачу, як гуд. Помираєш тут, дура. Так, тут легко. Ці гетага. Здимів гетага. Ні. Помре. Спробуємо. Даїл. Ти мені не допомагаєш свою, конечно, репутацію почистить. Лайзель ось виправилася, кританула дівчина. Так, що ми робимо? Ага, все, нам треба буде йти на відпочинок. По гості ми тут не блутали. Ось, ще так не блутали. Ось гэта добрый скруток. Ось гэта корисний скруток. Так, спущу сюди. Так, Астарен. Зараз хутка буде у нас відпочинок. Пішли сюди. Угу. Столькі викрутаў, каб схаваць адзін няшчасны саркафаг. О-хо-хо-хо. Во! Клёвая рэч. На каго павесім? Так, тут ёсць вось таблічка. Here lies the guardian of tombs. Through knowledge comes atonement. Мне так подобаются ее зубки. Я такая стивленная, я не могу. So he has spoken, and so thou standest before me, right as always. What a curious way to awaken. Now, I have a question for thee. What is the worth of a single mortal's life? Вось тут мы якраз таки бачым праблему перакладу, таму што ў расійскай версіі гэтае пытанне было вельмі тупа перакладзена. Я памятаю, як я сяброўцы пісала пра тое, што я нават з першага разу не зразумела, што ў мяне пытаюць, то бок я толькі па адказам кантэкстуальна ось да мяне дайшло. І вось гэта і бачым, таму што пытанне простое. Чаго каштуе чалавечае жыццё? Или чаго нават лепей будзе, чаго вартае чалавечае жыццё? Адно чалавечае жыццё, вось так. Таму у нас так і... Curiosity. Nothing more. Wilt thou answer my question? Вядома. Запитай яшчэ. So I
ask again. What is the worth of a single mortal? Да, или якая вартасць у адзінага жыцця там і так далей. То бок перакласці ва ўкраінскай версіі, в украінскім перакладзе я на ім гуляла таксама. Ну, большую частку у меня трошки быў баг, у меня чамусьці было абмежаванне па мовам, потом яно прайшло. То там гэты момант нармальна быў перакладзены, то есть гэтым праблем не было. Вось увогуле расійскі пераклад вельмі дзіўны. Ігнараванне фемінітываў гэта ўвогуле такая цікавасць. І ён вельмі доўгі час не абнаўляўся ўвогуле. То бок украінскі пераклад ён абнаўляўся, дапаўняўся, расійскі не. І я вельмі рада, што гэта ў меня быў толькі пачатак гульні. Вось потым гэты баг прайшоў, я змагла паставіць сабе нармальную мову. Так. Ніякае жыццё не каштоўнейшае за іншае. Мы ўсе роўныя. In death, that is so. Very well. I am satisfied. We have met, and I know thy face. We will see each other again at the proper time and place. Farewell. О! Нам далі натхнення, цікаво. Ну-ка. А чому яна тут голая? Гэта, прыкрыйце жанчыну. Вось у меня гэты баг, у меня з першай гульні як не праходзіць баг на іконкі, таму што вось тут чамусьці адлюстроўваецца не іконка майго персанажа, што ў першым ране, што ў другім, а проста базавую нейкавай хафлінгі, якая ўвогуле не мае датычынення ніяк не падобнае да маёй гераіні. І тут таксама, потому што калі я не памыляюся, тут была трошкі іншая іконка. Так, у гэтых я шэнджу. Высахлага... Што такое? Ну, так, усё ж такі гэта быў пераклад больш машынны, і карэктуры тут не было, таму... Ну, да ладно. Так, што у нас яшчэ? У нас тут палоту ёсць. О, як прыемна. Магічнага развіцця. О, эліксір пільнасці, класная рэч. Так далей. Все добранько, тут мы выходим, все равно ничего цікавого нема. Ён уже пошлёпал, я забыла поглядеть. Тут можно поглядеть, як Джаргал топкае да хаткі сам. Вось ён, вось. Пайшоў сабе. Ідзе такі. Чоп. Так, а нам сюды. Так. Там, сюды. Ось у нас нават подказка ёсць, подсвеченное место. Так. Пайшлі. Так, цяпер нам трэба адпачыць, бо у нас адпачынкі скончыліся, мы пабітыя. У нас слотаў заклёнаў няма. Ой. Так, ачкоўкі няма. Вось нашы ўжо завершаны. Спакуса гэта наша знайсці лекі. Яслі гілецянкі, крэш. Пакуль не. Ну гэта знайсці зору. Ось здесь тут. Наша яшчэ не абследаваная мапа. У нас вот гэта есть, дарэчы. Яно будзе для нас карысна. Вось гэтую часть, то бок пайсці уніз і вось так. Можам тэлепартнуцца. Але спачатку давайте што зробім. Возьмем раслінку і пойдзем усё ж такі спадкі. Бо я не хачу, можна падхіліцца, але ў нас пакуль зноў, як я ўжо казала, вельмі мала рэсурсаў. Таму такое сабе. Хаця... Не. Спакуса вялікая, але не. Зараз.
Ух ты, яны вырашылі празмаўляць. Цікава. Так, стоп. А не, я иду в правильном накірунку. Так, а ну-ка. Ой, я спадзявалася, што... Ага, ўсё ж таки не хапае для прокачки. Та-та-та-та, не цікава будзе. Колькі грошиков у нас? Так, калі зменьваць персонажа, то толькі аднаго атрымаецца. А мне трэба будзе зменьваць... Ну-ка. Не люблю, калі мапа не, ведаеце, нешта не адкрытае. Люблю, калі ўсё показано. Так, зайдзем сюды. Но же тут вельмі хітра, мапа у тебе полностью так вось не откроется. Усяго там не будзе. Ну, ведаеце, ўсё равно яна будзе такая няроўная з нейкімі часткамі таго гэтага. Ага, угу. Сюды мы сунуцца пакуль не будзем. Вот триггернем падзею, а нам гэтага не трэба. Все ж таки я хочу дайсці до тайніка спачатку і потім тады спадкі. Птушки спяваюць. А, не, так мы зноў триггернем. Так. Мы просто гэтую бойку, хутчэй за ўсяго, мы не перажывем. Угу. Угу. Але мы блізка. Так, гэта толькі поверху можна будзе прайсці. Падаецца. Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ці не? Там... Не, падаецца толькі павес. Ну, нават калі я не правая, то що ж тут? Што уж тут? Все, пайшлі спадкі. Дарэчы, моя парада вам, калі вы будете гуляць, не забывайце вось якраз таки ісці спаць, таму што тут у вас могуць быць розныя цікавыя кат-сцэны і так далей. Гэта можете пропусціць, таму што іх можа накапіцца шмат, яны буду адно на адно накладвацца і просто выкідвацца. Так, што я хацела зрабіць? Паглядзім на нашы стасункі. Так, Гейл 1. Астары 1. Лезель 0. Гэта пакуль што мой самы дрэнны заход. Я не... Ух ты. Ніколі такого... Мінус 1. Я ў шчырым захапленні, я хочу сказаць. Так як у нас хутка скончыцца дзеянне зелля, а гэта мы прададзім. Мы што зробім? Што мы зробім? Мы ўсё гэтую лухту скінем. Давайте лазель. Яна вытрымае. Так, потім поразмаўляем з дядькам. We meet again, as predicted. Ага. I shall be here in thy camp for whenever thou hast need of my services. Не хочу здацца грубянкай, але што ты наогул такое? There are many answers to that question. None are important. А я ведаю адказ. Але не скажу пакуль. Correct. No. Ага. A mending of the threads between life and death. Should thou or any of thy compatriots perish, I will cleave soul to body once more. Угу. Гэта звышнатуральна магутная магія. Як ты так лёгка з ёй
Ею Because керуєш it на is даний my момент. calling. There is little else to explain. A matter of coin. Then I shall wait here patiently until it is acquired. Добренько. Зрозуміло. Клас нам покуль міняти. Нам увогуле не треба міняти клас для нашої головної героїні. Так, перевіримо, ці розмовляють з нами хтось. Ось тут повинно бути Shadow Heart. Я хвалююся. Щось Тіана нам скажуть? I am enjoying the latest addition to our little group. Lae'zel is delightful. In a very look at me twice and I'll dismember you kind of way, of course. Юморист? Chatter already? Tusky. Та ладно, чого ти? Ти виглядаєш так незвичайно. У гэтых краях не так шмат хітянки. I expect I am your first. До мого полонення я ввогуле нічого не чула про таких, як ти. Мені доводиться щось про гітянки, але не доводилося їх бачити до тебе. Of course you haven't. They would have cut you from navel to neck. You are no less alien to me than I am to you. I know of your kind, but I do not often encounter them. Those diminutive scales of yours look like mistakes. Цікаво. Ось вона тут про ласкавинки каже, коли, ось, наприклад, загуляєш чоловічої раси, і вона там каже, що у тебе великий нос, чи ще щось. Прикольно, адаптивно. Я це вельми люблю. Може, лепше бути лусковатим, чим плямянистим і без носа. О, приємно, що ти заважила. It was an observation, not a compliment. А я як хочу, так і буду справати. I do not intend to stay long in this place. Ти не повіриш. Що тобі відомо про Елітидл? I understand much beyond your comprehension. More to the point, I know the cure for our condition. It is imperative we locate a creche. You do well to observe more and question less. Окі-докі. Так. Ось, цікаво. Нам треба довідатися про нас і запитаємо. Metamorphosis takes all of you. Mind, body, soul. An ordinary tadpole would eat at your memories until they were lost to the void. But our tadpoles are far from ordinary. I wonder if another factor's in play. У меня возникают позывы, мне хочется забивать. Жадается крови. Many a good warrior savors the scent of blood in the air. There's no shame in a capricious murder now and again. Too many, though, and you waste energy and dull your weapon. My suggestion, attack with purpose and savor your kills. And if the urge proves too much, well, I'm sure we can find you a goblin or two to carve up. Что это за гульня, коли я намагаюся бути доброй и так далее, меня осуждают. И коли я такая, хочу крови, хочу забивать, они такие, да нормально, что ты, давай, наперед, гоу, гоу. Цікаво. Ти ведаєш, що з нами буде, коли ми не зможемо вилічитися? Yes, in great detail. Ugh. It starts with a fever and memory loss. Then you start to hallucinate. Your hair falls out, and you bleed from every orifice. Your bones will change form. Your jaw will split to allow room for 4 great tentacles. All skin will turn to gore and be shed to reveal new flesh underneath. Then you have ceased to exist, and a mind flayer is born. Ага. Words forged in steel. May your actions express the same metal. А, We must find my kind and be rid of the parasite. It's as simple as that.
The first symptoms should have long since started, though. That is what puzzles me. Чаму цябе трывожыць, што мы не прытвараемся? Гэта ж добра. Yes, if you give it no further thought. But anomalies lead to surprises. Bad surprises. Besides, what hasn't happened may yet come to pass. У чым праблема? Спойлер. Нас ахоўвае артефакт, ну, тое, што сядзіць у гэтым артефакце. І гэты артефакт у Shadowheart, а не ў нас. Таму... Дарэчы, Ген сказала, што ў ёсць котка, і вось бачыце, для яе ёсць подушка, місачка і мячик. A Githyanki joining our company. Not a collaboration I'd have anticipated, but a welcome one nonetheless. Ну, тут нічого не скажу. Так, пакуль я абнаўляць іх не хачу, таму што мы нават не маем яшчэ 3-го ўзроўня. Таму. I'll give it a shot. Так. О, Лайзель пошла. А? Go to hell. І тобі добрий вечір. You're a good sport. Go to hell. An everyday expression. So trivial it's almost meaningless. But we've seen hell. It's real. And it isn't trivial. Ось так само. Ми бачили пекло, яно реальне, ну і так далі. Ти виглядаєш тужливі, чим коли ми познайомилися. Merely contemplating. Devils, dragons, mind flayers. They used to be abstracts. Pictures on a piece of paper. What a difference a day makes. Now we have tadpoles slithering through our heads like carnivorous feti. That's not abstract. Мне яшчэ засталася надзея, мы знойдзем таго, хто ўратуе нас. Можа, табе трэба адпачыць? Зброчныя думкі нас не выратуюць, толькі дзеянне. Ты маеш рацыю, што тут яшчэ скажаш? Мы павушы, сам ведаеш, чым. Будзем пазітыўны? Не ведаю. That's the spirit. Let's be up with the lark. Find a healer before the wee one gets hungry. О, немаўля і летыт. Гэта нават міла. Так. Ага, у нас толькі гэта. І у нас... Ну, снік, ён, правда, гэта пытальнік. Good moment to talk. A monster forms inside us, yet you waste time with idle chatter. Do you suppose the parasites inside us dare to rest? That the Geich do not still pursue us with each peal of the bell? Take your rest. I will stand watch. Should a single tentacle split your skull, I will not hesitate to end you. Так, з аднаго боку гучыць, конечно, непрыемна, але на самой справе гэта вельмі адказна з яе боку. То бок, я б тут ей удзячная. Do you mind? I'm brooding. Окей. Ну, тады і ўсё, пашлі спадкі. Так, ежы у нас якраз такі хапае, пакуль вось так возьму. Зразум. Так. Аўтазахаванне у нас адбылося. Добранька. Мы выйдзем з лагеру і зробім некаторыя падрыхтаванні да нашага наступнай бойкі.
Ой, лыжечка, не звякай. Ну, лыжечка. Не ведаю, чутно ці не. Так, что мы можем зрабіць? Пачнем з того, что тут... Отойди. Так. По-перше, накинем на себе оборону. Ну, у нас только один вариант тому. Угу. Так. Пытанечка. А, гэта пакуль у нас не спрацуе по-іншаму. А тут что у нас? А, ежа. Її одразу так само скидываем. Править у лагер. Бо яна важить, конечно. Так, тут скрутки, а тут эликсиры. Подумаем. Don't touch me. Астарен. Нічого. Assume nothing. Ось. Так, тут так само у нас покуль нічого. Так, красуня, ти на себе накинь моц, коли ласка. Ну, всілякі. Просто хай буде. Let's move. Ми все ж таки зілля пільності вип'ємо на усілякі. І що ми зробимо? Скористаємося і потім таке. Не зрозуміло. А коли то Астарен був в броні? А, гэта лёгкая броня, сапраўды. Цікаво. Ха. Ой. What to do? Тоді на себе кинем. Угу. Хай будзе. Не перашкодзіць. А на старання мы можем кинуть. Я забылася. Ось так. О. Хай будзе хоць нейкая. All's well that Так, ends повесила на меня. not as bad as it could have. Добра. Так, куди ми збиралися? Ми збиралися от сюди. О, до речі. What this does. Є ще одна рудльовка. Да, то бок його розкидали у залежності від того, де ви пойдете. О. Корисненько. Ну що, пішли на пригоди. Step forward. А де пригоди? А, ось. Ось. Open the bloody gate! Nobody gets in! Zevlor's orders! That pack of goblins will be on us any second! What's going on? Goblins are on our tail! Open the gate, Zevlor, now! You let goblins here? Where is the druid? Please! There's no time! Собачка. By the nine hells! Open the gates!
Знову вибачаюсь за якость. З ОБС вельмі не хочу працювати гульня. Shit! Form a line! Damnable roach! Provoke the blade and suffer its sting. Боже, Уилл як актор таки. Так, пу-пу-пунь. Что робить? Что робить? 6:12. Пу-пу-пу. Ну-ка. Поспробуем. Судовно. Ну-ка. Не долезе. А ну-ка. Совсем не долезешь? Ну шо ж ты подумляешь? Ага. Нічого. З гэтым справились і добра. Так. Ты где? Ты вось гэта. Чешебачку. Чего ж хочу? Добегче до типу. Ой, я забыла за клен. Ага. Это было, конечно, с моего боку недальнобачно. 65, 75. Угу. Витрачаться не. Не, лепі коли сюди подойду. Все равно не долезе. Тому так. Шлях прокати. Ну давай. Судовно. Подхилюся. Уже добре. Ту-ту-ту-ту. Поглядім. Ну, ризикнем. Неблаго. І так, ён не зможе ходити. Собачка! Собачка! Ну чого ти? Ха-ха-ха! Та-та-та-та-та. Пу-пу-пу. Я-то її вальну, але я сюди не добігу. Тому хай вона на мене підтригериться. Стоп. Чому 8 життя? Чого? А, фу, гэта праз роу. А я не зразумела.
Гэта праз рог. Мы тебя можем кудысьці скинуть? Не. Лепей все-таки ж зап'ємо. Так, трошки сюди спущуся. Але все ж таки пойдем наперед. Мы повинны допомагать. Так, собачку стрелили. Зараза, не подслизнуйся. Неприємно. Собачка. Ай-яй-яй. Лейзель, Сонейка. Так, ну тут ворога у нас не так шмат і засталося. 10, 27, собачки 10. Обра. Придется скористаться. Неприємненько. Так. Сонце моє. Що ми, до речі, зробимо? Ні, у нас тільки одна отрута. Так само поки не будемо використовувати. 65. 55. 70. Собачку давайте. Ну, фактично, і забили собачку. Угу. Так. Все. Та цю. Що ми як лопухи? Та. Ми лопухи. Забейте собачку. Ура, собачка подслизнулася. Я добігу? Ні, але я можу просто зробити ось так. О, ми підняли наш уровень. Коли що, підбіжим, магчима на нас тригернуться. Яка собачка? Ну. О, мінус собачка. Можеш його забити, я дозволяю. Так. Додаткове діяння. Скок. Божечки, Лейзель, що ж так дренно? Істи ми сюди, відомо, не будемо. Тому що і ходу нема, і підслизняться. Ну, давай. Нарешті. That was the last of them. Inside, all of you must follow. Open the gate. Так. А? Єл у розмові? Your violence hasn't gone unnoticed. У сенсі? It's about to be returned in kind. Я не... Давайте поглядім, коли ми його заб'ємо, ці буде для нас гэта неяк. Тому що всі остатні побігли. У його часова ворожість, тоді ми зробимо ось так. Ми збіжимо. Потім вернемося. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я не хочу драться. Такое бывает, коли у вас заклон має АОЕ, то бок може на некальким это розпосюджуватися. Буває, що ти можеш зачепити своїх, і вони потім тобі ще помстять. Угу.
Ага, Лезельс буде стріляти. Дякую велике. Часова ворожість, ось якраз таки. Збігчи ад яе. Угу. Ось, ён будзе пра нас дрэнна думаць, але нам, ведаеце, неяк да сракі, що ён пра нас будзе думаць. Бо гэта чыста нейкі левы чалек. Усе цікавыя для нас чалікі. І якраз таки до нас добра ставяцца. Wonder if the gods are watching me. О, я уже могу збегчы. Так. Мы адбегаем у наш лагер. І трэба яшчэ астатніх выцягнуць. Вось нам паказвае, хто яшчэ ў бойцы. Ну, дурань, чаго трыгернуўся? Мы іх тут уратавалі. Ой. Так. Оп-оп-оп. Shall be done. Можем? Ага, яшчэ близко. Зараз. Теперь можем? Можем. Ага. Звычайна, калі палова атрада збегла, то і з астатніх... Не хоча так. Ну, магчыма, гэта так у пачатку гульні. І такое бывае, що поробіш. Але на сваёй справе я такое толькі двойчы сустракала. Вось тут і адзін раз у гэтых месяцовых вежах. Такое было аднойчы. Не заўсёды прадгадаеш, калі яно так можа здарыцца. Таму, калі так выйшла, тут, у прынцыпе, перад бойкай трэба захоўвацца, ўсё роўна. Просто я не хочу яе пераходзіць па-новаму. Ось. Ага, і Лезель заберам яшчэ. Нічого, сходзім у лагер, я якраз таки кіну наш рытуал, каб скараход. Наш Ну, зараз. Патлумачу. Прыйду толькі ў бяспечнае месца. Ось. Так. How many die today? How many die tomorrow? Вельмі пазітыўна. Якія цікавыя рэплікі. Так. Збіраем іх на усялякі выпадак. Так, у нас ёсць монах, у нас ёсць махляр. Трэба кагосьці трэцяго ўзяць. Хачу вучыць скруткі. Таму мы будзем з вами пэп-пэп. Возьмем чараўніка. Замовы, які будуць нам карысныя. Руку я не хачу браць. Але я возьму вось гэтую штучку. Яна будзе карысна. Ці на вось гэту. Сяброўства таксама добрая рэч. Тады мінус вайбру. Вось гэта возьму. Заклёны, які ў нас могуць з вами быць. Спачатку ўсё прыбяру. Вядома, чароўная страла, Magic Missile, мы яе берем. Вось. У нас не будзе у паці Гела, таму мы сабе берем скарахода. Гэты рытуал, ён карысны, ніякіх праблем. Мы возьмем шчыт, гэта добры заклён, таксама патлумачу чаму. Возьмем вось гэта. Я таксама люблю ілжывае жыццё. Будзе даваць нам дадатковыя ачкі здароўя, то бок мы іх не можам. Гэта у нас падпяра
падумаю. О, істотку можем взять с собой. Фамільяр, гэта заўсёды карысна. І я все-таки возьму орб. Можем толькі одно падрыхтаваць, тады я возьму шчыт. Угу. Ці не, тады прыйдзецца ўсё ж таки скараходы браць. Што паробіш? Але ў нас ёсць замовы прынасці. Тое, што не патрабуе ў нас ячэек чаравання, чарунак, таму так хай будзе. А вось далей я хачу перааформіць нашых персанажаў. Тут мы тыкаем, абы тыкаем, бо, зноў жа, Гейл не цікава. Не тое, каб не цікава, проста ён нам зараз не патрэбны будзе. Вось мы знойдзем Уіла і будзем з ім ужо разбірацца. Таму проста берем то, што берем. Мы таксама наша мэта змяніць мне Астарана, змяніць Лайзель і з Уілам разабрацца. То бок 600 золотых. Тут просто ставим як ёсць. Все равно буду пераробліваць зараз. І Лайзель таксама пераробім, таму што падаецца, я не паглядзела на яе першы ўзровень і не абрала патрэбную мне штучку. Зноў жа просто тыкаю наўгад. Потым перамяняем. Так, у Лайзелі у нас не будзе складаны білд, але будзе дзейны. Так, што у меня есть? У меня есть 3 замовы карысныя. Заклён толькі 1. Так, хоць у нас гэтыя самыя ячэйкі будуць. Але фіглі з ім. Так, што мы робім? Па-першае, берем Лайзель. І ідём сюды. На тебе грошиков у меня ход. Стой. Стоп. Что такое? Not this one, nor this one, and this one are less worthy still. Зноў жа, тут не каханага, а любімага. Ну ладно. Righting the balance. Beyond mortal realms, there doth exist an amalgamation of spirits akin to thine own, ensnared by the treacherous cult of the Absolute, felled in its name. They bear great discontentment with their destiny. For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to lend aid to thy undertaking. Так, гэта мы можем з вами... Зараз. Their passions doth run deep for what hath been wrought upon them. Suspicion always haunts the guilty mind. My services are all that I can proffer thee. What thou wilt do with them is for thee to undertake. Так, у Джаргала вы можете што зрабіць? Кагосьці аднавіць, калі памёр. Потым вы можете змяніць свой клас, калі вам там нешта не падабаецца. І, вядома, вы можете наняць яшчэ аднаго кампаньёна. То бок, не абавязкова тымі, якія прапануе гульня, вы можете выбраць і ў яго, і там таксама імі круціць. Гэта такі лоу-кост персанаж, вам такі тау атрымліваецца. Але гэта не цікава. Так, пайшлі сюды.
I shall be here in thy camp. Это мы с ножем пропустим, потому что тут то и самое. As thou did. Та-та-та. Вось. З ножем, може, там было і правильно стаяла, але на усялякі выпадак я ўсё ж таки пераправеру. Хай мне гэта каштуе грошыкаў, але вось. Яна, значит, правильно стаяла. Проверим усялякае. Ну, хай вось, нам гэта патрэбна. У нас увесь час слызель будзе карыстацца двуручнай зброяй, таму нам адразу ей гэта патрэбна. Так. Ага. Моц наш, в прынцыпе, што нас цікавіць, гэта моц, спрытнасць і целабудова. Чаму? Таму што гэта тое, чаго нам залежыць. Я нават зраблю ось. Ага, я не магу гэта зрабіць. А ну-ка, калі я так зраблю. Інтэлект магу толькі сюды. Угу. Ага. Так, але калі я зраблю вось так, то што будзе? Усё роўна. Значит, так і пакідаем. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, да ладно, я бы просто вось гэта хацела падвысіць. Але ж не дае сабака. Ладно. Хай будзе. Так. На другім узроўні у нас нічога цікавага. Всё базава. А вось трэці тут ужо залежыць ад такой рэчы у ваяроў. Так. У нас скок, дарэчы. І вось, пад клас я беру майстра бітвы. І ён дае мне манеўры. І якія мне падабаюцца манервы. Вось, па-першае, абязброіванне. Гэта вельмі зручна. Больш таго, яно можа абязбраіваць як у блізкім баю, так і ў далёкім. Так, мы на дыстанцыі, мы можам стрэліць, зброю хтосьці згубіць, мы падбеглі, дабілі. Далей, што мы можам зрабіць? Адштурхіваем таксама добра. Калі да нас занадта блізка падыходзяць, мы не ў найлепшым стане, мы ўзялі, адштурхнулі. І, вядома, контратака. Тое, што нам патрэбна. Рэакцый мала не бывае, рэакцыі вельмі карысныя. Таму, вось яны якраз у нас. Вось мы будзем карыстацца кубікамі перавагі. Так... Рэакцыі, вось яна з'явілася контратака. У нас ёсць пазачарговы напад, і вось яна яшчэ ёсць. Дадатковая. Так, я цябе, маё сонца, не глянула. Пу-пу-пу-пу. Так, я не магу карыстацца з шастом, таму што ён у нас не падрыхтаваны. Трэба его вось тут. Але ў нас толькі адзін пакуль заклён, таму што паробіш, што паробіш. Шчыт вельмі карысная, але не дае сабака. Так. Колькі у нас грошыкаў? 264. Вось. Пашлі. I shall be here in thy camp. 100. As thou... У воскрешення 200. Що, зрозуміло. Так, вось тут буде, конечно, да. Гэта будзе цікава, таму што мы пойдзем не ад... Мы пойдзем ад целя. Мы бой берем
Бой парный. 2 зброї. Ой-ой-ой. Де. Не, все правильно. Ось, парний бой, так? Так. Каб у нас засталося магчымасць біцца 2 здольнасцямі. Так, нам, вядома, патрэбна наш спрыт, наша харызма. І т. Харызму я потом патлумачу. Почему? Я не ведаю, гэта будзе вельмі цяжкі білд, вельмі павольны, але я хочу паспрабаваць. Калі не атрымаецца, я заўсёды магу змяніць і паставіць на больш звычны мне білд і таму гэтага. Таму не пу-пу-пу. Так, маі сіла, целабудова і харызма тое, што мне патрэбна. Раз, два. Павялічваем харызму. Спрытнасць. Выбачайце, спрытнасць, харызма і целабудова. Таму мы сюды гэта ставім. Магчыма, мы зробім нават вось так. У спрытнасць. Ха-ха-ха-ха. Адразу кажу, я не вельмі добра разбіраюся ў лічбачках. В прынцыпе, інтэлект мы можам трошки панізіць. Вось, 17 гэта самы вышэйшы наш паказнік. Што яшчэ я магу падвысіць? Вось так. Не ведаю, хай будзе так. Зараз мы будзем мультикласіцца. Цяпер мы мультикласімся да манаха. Махляр у нас таксама будзе. Як я і казала, мультикласімся да манаха. Увогуле, як бы паступіў разумны чалавек. Ён спачатку набраў бы сабе ўзроўні на простом білдзе, потым бы ўжо перайшоў на более складаны білд і такім чынам бы спакойна сабе праходзіў гульню. Але што? Правільна, мінус інтэлект. Таму мы гэтага не робім. Таму мы ідзём далей да манаха. Нам манаха патрэбны будзе ось так. Мы вось павінны атрымаць спецыялізацыю ценявого манаха, а потым уже будзем разбірацца. Во. Сіла, целапутова, спрытнасць 17. Ну, па ідэі, павінна нам спрацаваць. Пу-пу-пу. Тут пакуль нічога нікога не трогаем. Дарэчы. Дарэчы, нават калі у вас не атрымліваецца, Джаргал не звяртай увагі, ён будзе стаяць, пакуль вы его там не абаруйце до конца. Так, грошыкі вяртаем мне. Усё. Але што я магу вывучаць скруткі. Добра, паглядзім, як яно яшчэ будзе. Та-тан-та-тан. Вось, вяртаемся. І нам патрэбен яшчэ... О, правильно. Філянку. Што тут? Тут усім. СМС-ка ці што прыйшло? Новый у нас телепорт нашей колы. Мотылі лётаюць. Так, вяртаемся
А агриться на нас уже ніхто не павінен, таму мы супакойна будзем сабе што рабіць правільна лутаць. What's hiding here? Вы думаеце, тут ты выжываеш дзякуючы нейкім цікавым білдам ці чамусьці яшчэ не? Тут ты жывеш дзякуючы стараму добраму лутаванню. Угу. Ой, стой. Ну, усялякі пройдусь тут. Може, десь штось пропустила усялякі. Не. Тады пошли. О, медведик. Отправим в лагерь. Продавать не будем. Медведика продавать не хочется. Шерпник. Так, з наших, ну, умовно кажучи, наших ніхто не помер. О, пальчатки. Во, гэта адразу на стара накидаем. Давай. Сонце моє. Ось. No time to rest. Ён у нас будзе больш чыстым монахам, у нас усё ж таки. Так, гэта я аддам лайзель. І гэта лайзель. А сабе заберу шип. І сабачку трэба нам яшчэ утонуць. Вось гэта будзе класна. Эліксір крыважаднасці адзін з тых эліксіраў, які я прям абажаю. Так, перад тым як мы пойдзем сюды, мы глянем, що у нас по алхімії. Пип. Зелля, яке ми можемо з'їсти. Лячення велике зробити, але не. Пакуль не. There are children here, you fool! We was running for our lives. You led them straight to us, and you let them take the druid too? Unbelievable! Так, махляр, бачила, куди больш крывавая балічці вам павезла. Не цікава. Дзе один гоблін, там і 10. Пайшлі адсюль, пакуль не набегла орда. Гоблінаў перабілі, зараз адзін за аднаго ўзяліся. Астыньце. Друіды гобліны накшат плотных не бралі. Так. Спробуем успокоить. Shut it, Horns! I'd be lying dead next to the goblins if you'd stalled any longer. My duty is to this camp. Oh, God forbid you risk your precious tail. But I shouldn't be surprised. Foulbloods ain't known for courage. You see the tiefling's jaw clench. He's about to erupt. Тифлинга бить мы не будем. А ось чоловіка... Я ж кажу, у кожної серії у нас орегано вітанки. Я хочу ляснуть гэтага придурка. Хто ведае, той ведае. Яго трэба ляснуть. Чому, до речі, тифлінга бить? Ну, ведаю, яго трэба, типу, ударить кап'ён, не пачаў го бить, калі яны паб'юцца, будзе праблема. Але мы ляснем гэтага паўдурка. Блин! Ага. Угу. Витрачу. Ха! Лизель гэта подобається. That, I suppose. The goblins have found us. No doubt the beast will be back. We need to pack up and leave. Immediately! Don't you? For once. Ну, ударила. Хтось нам щось скаже? Well, this seems like a lovely little spot. The sense of impending doom aside.
cause to visit a druid's grove before. Magic weighs heavier here, seeking solace in root and soil. Grounding, one might say. Every Githyanki has held a sword by age 6 and claims their first kill by age 10. Yet these tieflings claim barely a single warrior among them. It's a wonder they've survived even this long. Гети солодкий пах расизму. Так, тут усі расисти. Я можу когось... А, блін. Белка сраная. Гэта вавёрка нам тут, конечно. А! Спіть. Хай спіть. You acted quickly. I'm just sorry I didn't get there first. Thank you for your help out there. I'm Zevlor. А я Катерина. Well met. I should warn you, visitors are no longer welcome in this grove. Whatever your business, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This attack will only strengthen their resolve. Я не хочу сваритися з друїдами. Чому вони так жадають вас вигнати? Гэта гобліни, часто не нападають. Чому я хочу There вигнати? have been several attacks by different monsters. The druids blame us outsiders for drawing them here. Nobody's welcome anymore. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We're no fighters. Гэта брат. Што, ніяк нельга пераканаць друіда яго спыніць? I've tried. Korga, their new first druid, won't even see me. You, though? I know it's not your business, but she owes you for saving this place. Perhaps you could persuade her. For more time to prepare, if nothing else. Goblin got you. The druid Halsin's a renowned healer, but he didn't make it back from Aradin's expedition. If it's not too serious, you could try his apprentice Nettie. She's with the other druids in the inner grove. They've withdrawn there to prepare this damn ritual of theirs. Так. Добре. Really? We're messengers now. We know you Як я не хутка. If we're forced to leave now, we won't make it to the city. You'll find the druids at the heart of the grove. Please, make them see sense before more lives are lost. Так, у меня же был план, я хотела Карлока взять у Тиму. А тогда як Лизель Стран... Да я Уилла не могу взять. Или я хочу? Може, не треба. Але тоді нікого не буде чародійного. Блін. Тоді може не брати Карлок. Тяжко. First I damn near die at the hands of goblins. Then I get sucker punched by a bloody lizard. Я не ящерка. I'm done with this hellhole. Та ладно. Ну и вали. Those two must have history. Yes, it's a good thing we were here. Хе. Что-нибудь скажешь? Be wary of false promises. The missing druid, Halsin, was it? He may be talented, but only a Githyanki Zathis can cleanse an embedded tadpole. Entirely. I was as devoted to my studies as I was to my training. Each creche contains a Zathisk purification device. So I learned from the writings in the Kalir Library. The library was a gift from Vlaakith herself, that we may gain total understanding. Такая мудрость неоценная. Countless scholars roam the astral sea and beyond, observing the ways of our lessers,
Exploring planes so distant, order turns to chaos and cold fires rage. The plains are ever quaking and their peoples ever shifting. The Githyanki possess an eternity of knowledge. Yet we still collect more. Infinities upon infinities. Так, а гэтыя нам штосьці новае скажуць? How can I help? Не? My dagger-happy friend. What troubles you? Не, пакуль нічога. Добренька, пайшлі. Мне вельмі патрэбна зелле размовы з жывёлкамі, канешне. І, падаецца, яно павінна быць якраз такі ўжо адразу ў продажы. Пу-пу-пу-пу-пу. I have something to ask. Refugees, adventurers, no one in years, and suddenly we're overwhelmed. Well met. And thank you for beating back those goblins. Most brave of you. Is there anything you need? Act fast if you do. The ritual will be complete before too long. Гэта, дарэчы, мой першы NPC-краш. Ну, да ладно, ён вельмі мілы. Мне падабаецца. I know it's drastic, but more monsters seem to terrorize this region every day. А як быць з тымі, хто знайшоў We гай druids прытулак? will be safe. As for those that took refuge here, well, may Sylvanas guard them as they continue their travels. Ты толькі ж сам сказаў толькі што вакол кішаць небяспечныя пачвары, уцекачы могуць загінуць. Смутныя дні, высокія ставкі, да, разумею. Гэта ж тыфлінгі, што іх... Не, мы расістамі не будзем. As I said, it's a drastic measure, but the survival of the grove is paramount. There just aren't enough supplies to support everyone. Just some bits and bobs I no longer need. Так, мы ідзем у абменнік. Беларусы добра ведаюць, што гэта такое. Я не люблю гэтыя заклёны, уж выбачайце. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ой. Я не хочу просто все выделять и так далее, переносить. Мне не цікаво. Хай одна походня будзе у нас. Гэта пакуль мы не чпаем. Гэта ўсё можна, в прынцыпе, скідваць. Это пустая бутылька. Так само давай. Не люблю. Пум-пум. Ого, 3 талерки нельзя налутала. Так. Уф. Ой. И чё? Божечки, я забылась, что тут есть такая опция. Жно спужалась. Да. Опа. Ой! Бомбу я випадково. Бомбу вертаем. Бомба нам потрібна. Так. О, каменчик забыла. Итак. Мы своє пропонували. Я, звичайно, люблю просто всі ці штучки. Так, возьмем на перший час нам вельми не будуть потрібні.
Зілля ацелення відомо. Фарби. Фарби покуль не цікавять. Ня-ня-ня. Во. Ня. Так. Поехали. Чисто закупи. Покуль не цікаво. П-п-п-п-п. Добре. Так само покуль нам не потрібно. Гэта можна было б на Астаріяна, но покуль подумаем. Добрая рэч, але падумаю. Во, вось гэтая штука патрэбна ўжо нам. Падаецца, ці не. Я не памятаю, гэтая штука ці іншая. Мажліва, іншая. Так, пакуль раўняем прапановку. Так. Гэта старана так само. Гэта пакуль пакінем. Неяк так. Sylvanas, guide your path. Дякую вялікі. Так. Хороше ўсё ў мяне. Добра. Мы вось што зробім. У нас яшчэ тут ёсць. Тыя, хто могуць нам нешта прадаць, мы хуценька да іх, а потым уже пабяжым да Когі. Так, цётачка Этель, да яе пайшлі. Ну, а дзе мульцік? Мульцік сёння будзе? If it isn't the talk of the camp. It's a rare day when I see one of you lot about. Thank goodness you came along when you... Oh! You're twitching something fierce, love. And your eyes. You look like you don't know the meaning of the word sleep. Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. А ты что, разбираешься в алхимии? But I come from a long line of women with a dab hand at such things. Aha! You take a sip of that and you'll feel right as rain, sweetie. Нам дали халявную лекалку. Это добро. Oh, stop with the sweet talk. Here, take the end of the batch, just in case. I'm sorry to go on about it, but are you all right? You're looking awful peaky. Oh, I've seen it all. I once had a fella who'd been caught dabbling with a dryad. The wife was none too pleased and introduced him to a pot of boiling oil. But worry not. I fixed him up, and depending on the lighting, he looks good as new. My point is, whatever ails you, I promise I've seen worse. What is it, Petal? What's wrong? Mm-hmm. Then let old Auntie Ethel have a look at you. First things first. Tell me what's at you.
Мне прыходзяць у галаву благія думкі, вельмі благія думкі. Я зусім не сплю, ноч за ноччу я бачу рэкі крыві. Я не ведаю нічого аб сваім мінулым у гэтым... Так, мы не будзем казаць, што мы маньяк, таму просто... No. That's as serious gets. Our past defines us, Petal. Without it, why, we could be anyone. Were you hurt recently? An accident of some sorts? That could explain things. You poor pet. Признаємося My ёй. heart goes out to you, truly. But I confess that doesn't explain all your symptoms. Some of the things you told me, why, I've never heard of a parasite doing that. This is serious. Да ти I've що? ne'er a potion or lotion here that could do it, but yes, I may have something at home. Ну, Petal, the things I've collected would blow your pretty little mind. Bracelets that hold the power of 10 men, mirrors that captured the soul. I'll be heading home soon. Here, let me mark it on your map, just in case. Now, do you need anything? I have a few odds and ends for sale. так. Hey, bother. Што? Вось гэтая штучка мне патрэбна. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, пакуль выменю. Што паробіш? Вось гэта была бы добрая рэч. Пакуль возьму одно. Шо цешаць? Зелень бачнасці, такая класная рэч. Так. Это нам усё роўно патрэбна. О, цытрэна. Вадзічка. Ці хопіць у нас грошай? Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Нічога, яшчэ заробім. Налутаем тут Be усё. careful on the road. I'd hate if something happened to you. Take care, Petal. Дзякуй вялікі. Што мы робім? Ой-ой-ой, не туди залізла. Ось сюди. Ось. Гэта нам вельмі патрэбна будзе. І мы адразу гэта вып'ем. Так, па-першае, пераставляем. Хоць у нас такі кій. Потому что не зразумела, чым мы ўвогуле будзем біцца, таму хай будзе, хай будзе. Так, гэта я дам Лизель. Гэта будзе ёй патрэбна. Так, у цябе каго чого? Зараз. 5-3. No one stopped me yet. А я дам йому все. Та-та-та. Наше зілля. Так. Так само адразу старена, а гэта аддадзім Лизель. Бо ад нас пакуль што не тое, каб ёсць нейкая дапамога. А я не выпіла. Выпала. Так, пакуль сабе павесім. Чаго нам яго? Это пакуль адправім у лагер. Турбалхіміка наша. Так, ну хай будзе так. I applaud your taste. Дальше таке. А, у яго вже ёсць одно. Тады ў вілу перакіну потым. То набудь продаць, забылася. Так, Лизель. This breeds madness.
Так. Халявну їжу отримаємо. Pull yourself together. You! Saw you fighting those slimy bastards. Fancy a bowl? Best to fill your belly now, while we still can. Мгм. І то докладно. Голодні войри дренно воюють. Been on hard times too, huh? Не тяжей, чим у вас зараз. Look in your eyes says otherwise. Here, have more. We'll need every bit of strength to make it to Baldur's Gate. Trust me. Яка воно добра. До речі, ви можете кожним своїм компаньонам, де є присія, на кожному дасть покушать. Мені це не потрібно. Хавки і так буде достатково. What's up for discussion? Так, демон. Thanks for fighting off those goblins. If you need to replace any gear, my selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. Покажи, чим гандлюєш. Ось, у його потрібні нам речі. А це конкретно що? По-перше, польовничий лук, добра реч. Що ще може бути? Легкий молот неплохий. Легкий арбалет новий. То, що нам потрібно. І он столько, що у нас є 47. Да. Поки що ми нічого особливого купити не можемо. Это тяжкі. Ось гэта бы на Лейзель можна было бы накинуть. А гэта уже на это. Но пакуль у нас нічога няма, таму паглядзелі і пайфлі. Так. Чалікі тут не сядзяць. Так, что мы робим? Тады пошли. Assume nothing. Ці треба відпочивати, ці не треба відпочивати. Так, а яны у нас... Угу. No one back home will ever believe this. Тобі не треба відпочивати. Still breathing, despite Так, everything. добра. Slow down. Пошли разбираться с ваверкой и всеми остальными. И будем с гэтым скончивать. На сёння. Хоть вельмі хочется гулять, я могу тут гадзінамі гэта рабіць. Так, где ты бегала, ваверка? Ось она бежить. Дуралка. А, тут прослухала репліку Лайзель. Гэтыя тыфлінгі занадта кволыя, я гатовая сваімі рукамі пазбавіць іх ад пакут. І наша героіня кажа: супакойся, яны не салдаты, а проста не баракі загнаныя ў кут. І Лайзель кажа: не бачу розніцы. Яна у нас такая радыкальная жанчынка. Ваверчык, ідзі сюды. Стой! О, стала. Get out! The squirrel lunges at your foot and bites it. Не буду. You barged in without an invitation. I wouldn't call that friendly. See, you're in my territory, and I want you gone. Хо-хо-хо. Так. Чому ми такі агресивні? Давайте поспробуємо, але у нас ні харизми, нічого нема. Плюс нема у нас природної харизми, яка би нам тут тяжком допомагала, але пу-пу-пу.
А! Вось! Моя любимая реч. How about this? You can stay if you keep those ugly feet on the ground. I'll even sweeten the pot. Found some weird smelling stuff on the ground. You can keep it, but these trees are mine. Follow the rules and I won't have to intervene. Got it? О, зелье хуткасці будзем рабіць. Гэта добра. Дарэчы, фан-факт, гэтую вавёрку, вось, гэта на ёй заклён на сяброўства стаіць. Гэтую вавёрку агучвае Бэс Парк. Яна якраз таки была адной з дырэктаркаў па кастынгу і, у прынцыпу, працы з акторамі агучання. Яна актыўна, ну, яна вядзе свой тык-ток, і ў гэтым тык-току яна якраз таки запрашала гэтых актораў, то якія яны ролі бралі, то ўсё распавядала цікавыя факты. Я хацела взяць этот... А до гэтага прыдурачнага мы не дойдзем. Так? Мы да яго не далезем. Ну, мне падавалося, што гэтая сценка у нас тут. Так. Let's turn someone inside out. A better position. Рывок як гэта сама. Дадатковае дзеянне неблага. Так, скульгавіць не выйдзе. Усё яшчэ не пройдзеш, давай Лазель. Тут пакуль не хачу выкарыстоўваць. Так ругаецца пацешна. Так, паспрабуем. А у меня ж... Огляне, што не зраблю. Добра, тады пойдзем старым добрым спосабам. А я опять заклён забыла на іх накласці. Вось голова, два вуха. Теперь ты можешь пройсці, дурак? Так. Яшчэ адзін. Давай. Я сюда не залезу. І ось так. Як додаткове дзеянне зробимо. Та що ти таке агресивне? Это 4-7. 4-7, да нам без разницы. Промах. Отстань. Во, зарабили бам. Так. Угу. Так, робим головне. Не ный. Все вы спать хочете. Я так само хочу. И что? Штосьці на продаж, гэта добра. Ён яе забіў. Што ж?
Ачыўка уратаваць усіх хафлінгаў афіцыйна прасраная. The corpse remains silent. Не будем мы монетку брать. You peer through the telescope. Угу. А что так, что это так? Ну, поехали. Просрали. Да там і так бачно, що этот смог лететь. Так, налево. Налево, кажу. Направо. The telescope points to the left. Ти думаєш, зрозуміло. Вона так активно лежить. Ну, пішли. Хуля, Telescope points straight ahead. чому ти завісла? Все, пішли. Ну, я ще раз давайте кинем. Ха! You see a red dragon. Tyrannical, greedy, and vain, they hunt without pity. Не ведаю, чому з телескопом так. Глючить. The telescope points to the right. Угу. Ого. Speak. Та нічого чого сказати. Так, але як ми так не поспіли? Мне вельми цікаво. Ага, а як до тебе по-іншому добігче? Ну я би тут не доскочила, до речі. Типу не треба було з ваверкою розмовляти? Цікаво. Добренько, на сьогодні будемо скончувати. Ну, вийшло як вийшло. Вийшло цікаво, до речі. Чому не ведаю? Добре. Тут ми з вами скончимо. Уже у наступній серії поглядім, що тут відбувається у Шмарагдовому гаї. Якраз таки візьмемо собі Уіла. Він буде нашим компаньйоном. Ось замінимо його на Єла. І поглядім, що буде, і як усе стараться. Так, мене звуть Катерина, це канал Кот-Кот. Дякую за те, що глядите і слухаєте. Нагадую, що можна поставити подобайку, написати коментар, пропонувати які інші гульні на ваш вибір, то бок. Все, що вам хочеться, у нас тут воля вольна. Ще почуємося, ще побачимося. Па-па!